мне вельмі прикро, что мы успоминаем про белорусскую мову один раз у год, и я вельмі спадзяюся, что я еще смогу дожить до того часу, когда мы не будем отзначать день белорусской мовы, мы будем просто жить у просторе белорусской мовы. А у Международный день родной мовы мы будем говорить про проблемы мов национальных меньшинстей, которые живут в Беларуси. Я думаю, что сегодня, какие бы ни были меркования у специалистов, у работников сродков массовой информации, мы только повинны радоваться, что появляются новые разновидности белорусской национальной мовы, потому что в это говорит про то, что она сапраўды живая мова, и она поширяя сферы своего уживания, и появление самых разных інших разновидностей говорит про ее полноценность, полновартность и полнофункциональность. Тому что зноў жа, мы повинны позбавиться от такого стереотипу, что когда мы говорим про белорусскую мову, мы маем на базе, перш за все, ее литературный вариант. Тую мову, якую мы вивчаємо в школі, тую мову, яка повинна використовуватися в офіційних сферах ужитку, особливо, коли маємо на увазі письмову разновидність мови. Але любая національна мова, і в тим ліку білоруська, далеко не зводиться до ее литературной разновидности. И, так сказать, у любой сучасной европейской мове, окромя литературного варианту, и в том лику пишущей письмовой мовы, існують самые разные разновидности. И поэтому той факт, что сегодня, не глядячи на все проблемы с иснованием белорусской мовы, у нас появляются новые разновидности, у тем лику и социальные диалекты, говорит про то, что белорусская мова поширяет сферу своего використання, что белорусская мова является реальным сродком зносин певных часток нашего громадства, тем больше, что когда мы говорим про социальные диалекты, то это простая сфера, где никто не может регламентовать, використовувати ту чи іншу мову, чи примушати виконувати ту чи іншу мову. І коли вона з'являється у таким осередді, це значить, що вона запотребована. Правда, при этом мы просто повинны вельми добро разуметь, что есть сферы уживания той чи іншей разновидности. И поэтому я только витаю з'явление социальных диалектов, вот, и сленга, молодежного сленга, и так далее, компьютерного жаргона, и так далее, але мы просто повинны добро усведомлять, что есть сфера використання народных говорок, есть сфера використання социальных диалектов, есть сфера використання інших разных разновидностей, але мы повинны твердо ведать, что в официальных сферах у сфере школьного навчання повинна використовуватися досконалая литературная белорусская мова. Коли отказывать на ваше питание, вы кажете про курсы и так далее, то хочу зауважить, что коли у громадстве есть потреба, вот некая подстава для того, как собраться, поговорить, то я упевнений и проходил, ведаю по практике своей, что люди не то, что отгукаются, а йдуть і платять нам за це гроші. Я хочу привести приклад, коли після 2010 і 2008 года, коли у нас був прийнятий закон по новій редакції правопису, і коли люди чули, що повинні удосконалити свої веди білоруської мови, то, наприклад, у Інституті журналістики на факультете переподрихтовки повышения квалификации кадров были створені такие не то что одноразовые, а постоянно діючі семінари і вебінари, на яких прийшли переподрихтовку спеціалісти звыш 1000 чоловік. Тому вот это показывает, коли есть у громадстве сапраўды вот некая такая хваля, то, что дотычить зменов, там, например, и так далее. Ну, а вот, коли побуджение вот это взять громадское, да, белорусской мовы, вот это первое, видать, что вы закранали, то отчувається это побуджение и особливо сярод молоді. Я працюю з молодою аудиторією и меряю своє життя по випусках, що називається журфаковців. И хочу сказать, что разные были хвали. На початку 90-х годов, згадую, як коли ми і в Совміні викладали білоруську мову в Раді, і в різних, тоді, різних установах, і на Чигунці починаючи. Так от, справді, от тоді хваля та, яка, може, була у неким сенсі і сполітизована,
Але от яна была. Пасля нейкі пайшоў сапраўды спад. І вось зараз мне здаецца, што мы знаходзімся ў вельмі такім умераным, натуральным ходзе развіцця нашай мовы. Таму што грамадства, мне здаецца, ўжо вызначылася, што ёсць для яго родная мова, што ёсць для яго беларуская мова, што ёсць руская мова. І толькі зараз залежыць нават ад тых, хто сёння тут прысутнічае, хто ўваходзіць в аўдыторыю, у клас, толькі ад гэтых людзей будзе залежыць, ці сапраўды будзе павернуцца да беларускай мовы ці не. Я прывяду вам прыклад. Вось у нас, напрыклад, зноў жа на журфаку ёсць розныя дысцыпліны. Зразумела, што моўныя дысцыпліны выкладаюцца па-беларуску, але ёсць такая тэндэнцыя да пашырэння выкладання дысцыплін на беларускай мове. Вось заходзіць малады выкладчык у аўдыторыю. І ён гаворыць пра тое, што вот я менеджмент СМІ буду, напрыклад, выкладаць па-беларуску. Ну, зразумела, калі вось так заявіць, напрыклад, што вот у аўдыторыі, групе, што менеджмент СМІ цятрыліся іншым дысцыпліну і адразу так, ну, то ёсць ж розныя людзі ў аўдыторыі. Канешне, там, ці гэта прымусовы нейкі характар. А калі ўсё ж такі можа гэта падысці крышку іншага боку, і паказаць, што ось важны хачу аспектик такі закрануць, што не толькі ты захацеў па-беларуску выкладаць тую ці іншую дысцыпліну, а што ў цябе складзена праграма, у якой запісана, што, напрыклад, выкладанне гэтай дысцыпліны вядзецца па-беларуску. Гэта значэнне вельмі важна. Вось я выкладаю на журфаку медыарыторыку. І, здаецца, я мог бы таксама і выкладаць па-руску. Але все курсы, абсолютно все курсы, все специальности проходят праз гэтую дисциплину. Конечно, безумовно, это уже старейшие, и тут уже есть некое такое усведомление того, что отбывается, и это на выходе уже профессии. И николи я не сустрэў некое такое отпрэчванне того, что вот эта дисциплина выкладаецца по-беларуску. Так что все залежыць от кожнага з нас. И от кожнага чытача газеты «Звезда», і ад кожнага грамадзяніна нашай краіны. А тое, што хочу падтрымаць думку Александра Александровича, сапраўды ніякай моды, ніякай, што называецца, вось тут такой экзотыкі. Раней, сапраўды, калі было ў аўтобусе загаворыш па-беларускай в савецкія часы, гэта была экзотыка. На сёння гэта стала нармальным, умераным ходам развіцця натуральнай мовы. Это адчуваецца паўсюдна. Ёсць, канешне, выпадкі, ёсць, безумоўна, але ў большасці я, напрыклад, у сваёй прафесійнай дзейнасці гэтага не адчуваю. І асабліва, вот яшчэ аспект такі падкрэслю, каб мы пачалі ўжо маўчаць крыху, асабліва гэта тэндэнцыя назіраецца, як вы сказалі, у сеціве, у інтэрнэце. Зноў жа, журфак ладзіць абсалютна ніякага уціску на студэнта, нічого. Вось дзень роднай мовы. Дзень роднай мовы. Самостойно студенты ходят за выкладчиком, например, вы примите удел у наших мероприемствах. Там, зразумела, кафедры, например, ладят свои. И это является за полгода, например, такая вот, за полгода проводим, рыхтуемся до Дня родной мовы. Мягкая, як подушка. Чи мова праз абдымки. И ведаете, калі человек заходит у тую ж Кальварыйскую 9, і яго сустракаюць студэнты, две дзяўчынкі, прыбраныя, прыгожыя, і праз абдымкі, выкладчык, ты не выкладчык, ці чужы чалавек зайшоў, абдымаецца, вот і сёння будзем ладзіць, 21-го. Калі раней беларускае тэлебачанне пры Геннадзі Мікалаевича Бураўкіна працавала цалкам амаль што на беларускай мове, мы маглі пачуць і выступы славутых пісьменнікаў. Мы маглі адтуль-адсюль пачуць, значыць, і спектаклі дэманстраваліся на беларускай мове. Гэта можна было ўбачыць у тэлепрасторы. То зараз мы гэтым вельмі абмежаваныя. Это пры тым, што тэхнічных магчымасцей вельмі многа. Тыя ж, як вы кажаце, і соцсеткі, і ўсё астатняе. І вось адсутнасць такіх прадуктаў раней працавалі для школы, вельмі многа рабілі навукова-папулярных перадач і праграм. І было выкладанне ў школах усіх прадметаў на беларускай мове, фізікі, хіміі і матэматыкі. Можа, вось той зроблены
задзел, як кажуць так, у тыя часы. Ён і даў, яшчэ дае адгалоскі таго, што сёння яшчэ ў ВНУ працуюць некаторыя выкладчыкі, якія выкладаюць розныя дысцыпліны, фізіку і біялогію, значыць, і хімію, і матэматыку па-беларуску, могуць выкладаць гэтыя курсы ў ВНУ. І таму нам сёння трэба казаць, што беларуская мова тады будзе натуральна, калі будзе у нас адпаведна і інфармацыйнае напаўненне беларускай мовы. Па ўсіх накірунках, радыё, тэлевізія, бо, бачыце, некалькі гадоў назад вось гэта сеткавае вяшчанне радыё ўжо спыніла сваё. Гэта зноў жа такі натуральна было для людзей і пачуць, і ўдасканаліць. Ну, не кажучы ўжо пра тое, што, канешне, і вёска наша ўжо сёння, на жаль, зрусіфікаваная. Пытанне пра то, наколькі там ужо дасканалы ўзровень рускай мовы, пытанне рытарычнае, але тым не менш мы мусім адзначыць, што ўсё ў нас вядзецца па-руску, на рускай мове, і гэта зніжае якраз такі якасць у тым ліку валодання беларускай мовы. Пытанне праводзілася сярод асоб, планавалася 18-31, але паколькі студэнты ёсць трошкі 17 гадоў і ёсць асобы трапілі таксама ў пытанне 32 гады, то есть атрымалася 17-32, яшчэ годзік узялі. Значыць, атрымалася такая сітуацыя, што больш тое, што можна сказаць сленгам, валодаюць людзі крышку старэйшыя за 25 гадоў і людзі, якія прафесійна займаюцца беларускай мовай. Гэта значыць журналісты, маладыя пісьменнікі, ну і іншыя творчыя людзі. І яны паказалі найбольш цікавыя вынікі. Што датычыцца студэнтаў, то большасць, конечно, было ў іх русізмам, і там таксама быў прыклад. Адна дзяўчынка, 19 гадоў, некалькі паняццяў, там у нас было 35 паняццяў, і, значыць, вось па такім дыялектным, па форме дыялектнай анкеты, значыць, указаць свае словы. І яна там 7 ці 8 паняццяў выразіла словамі фіг, крут і яшчэ там адно, значыць, слова. Значыць, вось это гаворыць пра бедны запас. Але паказалася і станоўчая тэндэнцыя, то, што беларуская мова дазваляе нівеліраваць, ну, і зменшыць колькасць сапраўдных вульгарызмаў ці некай абсцэннай лексікі, таму што такую лексіку зусім абсцэнную нам не падавалі. І таксама мне так прыватна, ці была магчымасць у нас каментавання, людзі пазначалі, што мы арыентуемся на нашых выкладчыкаў, мы арыентуемся на класічную літаратуру. Ну, таксама яны пазначалі сярод тых людзей, якім падабаюцца, вядомых там медыйных персонажаў беларускамоўных. Так, і была такая тэндэнцыя, што каля ад 7 до 20% слова, там 20%, можна так сказаць, гуляла па розных анкетах, альбо людзі не давалі нейкі адпаведнік 20%, альбо давалі таксама рускі адпаведнік, што кажа, што ўсё-такі беларуская мова для іх больш як літаратурная мова навучання. Хацелася б, конечно, каб больш была натуральнай, так, пра то, што казалі. Што яшчэ? Значыць, наконт ненарматыўнасці, у нас учора былі заняткі, таксама запыталіся пра то, што моладзь, правда, ужывае вельмі шмат ненарматыўнай лексікі, гэта жахліва, таму мы нават у это пытанне не включалі дзяцей. І папрасілі нават тыя асобы, якім было 17 гадоў, яны на некаторыя пытанні сказалі, мы, прабачце, не будзем адказваць. Ну, мы ім таксама дазволілі гэта зрабіць. І вельмі добра, што існуе зараз вось гэты закон, які абмяжоўвае ўзрослую аўдыторыю 16+, 18+. Каб не было такога натуральнага прыняцця вульгарызму ці непрыстойнай лексікі. Вось пра гэта таксама хочацца сказаць, таму што калі людзі падаюць 7 паняццяў адным словам, это таксама гаворыць пра нізкую культуру. Так, пра нізкую культуру. Але пра што хочацца сказаць пра натуральную, напрыклад,
калі ўзяць мову сучасных тэатраў і ці мову газеты, тых ж часопіса «Маладое Бярозка», гэта натуральна, калі ідзе спектакль, напрыклад, «Дарослыя дзеці» Віцебскага тэатра, і там маладая гераіня гаворыць такія словы: «Ашалець, я б з розуму саскочыла, мае сандалеты, там, ты вельмі круты, там класная песня», таму што гэта прадстаўляе вось гэту асобу. Таксама у той жа самай газете «Звезда» вось гэтыя і размоўныя словы падаюцца і як характарыстыка станоўчага персонажа, як адмоўна. Напрыклад, з адмоўных боку характарызуе такі выраз: «Я б ніколі не даваў гэты прыз цёлцы ў скураных штанах». Гэта было пададзена з іранічным, што чалавек абурыўся на дані прыза спявачцы Паўлін. Так, зноў-такі, без размоўнай лексікі, я думаю, што ваша рубрика «Алё, народ на провадзе», яку вядзе Валентина Домнар, ці вашы нават артыкулы, яны былі не такімі цікавымі, якія яны ёсць. Часам нават я вам скажу, што размоўная лексіка дазваляе замяніць нейкія такія рэчы побытавыя, звычайныя. Напрыклад, нават такі бытавую рэч вы, Елена, апісвалі, як людзі шукалі, турысты шукалі, прабачце, туалет. Вы напісалі: «Ось, убачылі адну шпакоўню». Гэта нашмат цікавей чытаць, чым драўляную пабудову ці нешта там яшчэ.